сайт Ассоциации Белорусская Федерация футбола. Батэ Смаргонь, вот такая шильда сегодняшней встречи. Безусловно, фаворитом, конечно же, без всякой иронии, мы называем концовки минулогоднего чемпионату. Ну и сегодня полки на 14-й таблицы знаходятся 4 заліковыя баллы. Прыступкі у табліцы перад пачаткам гэтага 7-го тура. На другім месцы Батэ 14 очков мае команда. Ну і безумоўна, што сёння брамы Паўла Шарбачэні не бачылі. Па флангах 33-й Павел Няхайчык, 26-й той самый Неманя Міліч і на вастрыні атак 15-й Максим Скавыш. Такая вось спроба выдатная у нас прабіць якраз таки 15-го нумара на яго рахунку у мінулых сустрэчах за Батэ. Давайте паглядзім за гэтым штрафным. Удар і мяч у штангу трапляе. Толькі слупок брамы зараз команда пропустила гол першымі. Ох, які момант, і все ж таки Батэ забівае пад мае гэтыя размовы. Ну і якраз таки Максим Скавыш робіць лік 1-0. Красавіка па сведчанні заўзятараў Батэ. Яшчэ раз глядзім. Ну тут серыя рикошетаў, там здаецца мяч трапіў все ж таки у... Не трапляе, он там у Крысцёнік, які згуляў, дэбютаваў за Батэ у гісторыі. Удар у браму, добры стрэл. Там ёсць пытанні да апорных паўабаронцаў, якія зараз такі ўжо каторы раз збіваюць Няхайчыка. Ён перадачу робіць у штрафной. Удар Шарбачэня на месцы. Ну, давайте даглядзім гэтую атаку. Скажем, што ў прынцыпе-то брамнік знаходзіўся у належнай пазіцыі для того, каб не тое, што просто зрабіць сваю справу. Давайте не будзем перабольшваць. Ніякае гэта не выратаванне. Які яшчэ востры момант. Так, ну аблога, сапраўдная аблога зараз штрафной пляцоўкі Шарбачэні. Ну гэта ўжо стрэл, гэты удар. Это ўжо канцоўка моманта. Зноў тут Няхайчык і брамнік. Тут ускладніць жыццё Шарбачэню. Міліч, закід на Няхайчыка. Добрый удар. Ёсць, конечно, пытанне да Дмітрия Маркова, но тым не менш гульня працягваецца. Павел узроставы, так будем казаць, футболист. Ці дойдзе справа до удара, так пробівае зараз футболист Смаргоні. Паглядзім, карацей кажучы, пакуль што нічога пра гэта не сведчыць, а гэта хоча. Ну а гэта зноў-такі Максим Валацько, там мяч ўсё ж такі Даніл Копач да мяча тут дацягваецца, трапляе он да Міліча. Ну і што яшчэ адна атака Батэ. Драгун перадае мяч на Паўла Няхайчыка, і той вырашае прабіць на месцы. Павел Шарбачэня добра гуляе брамнік. Але Батэ працягвае сваю атаку. Міліч выскоквае. Ну і там ужо не пакінуў Скавышу. Ну а тут, канешне, Наронскі, Дмітрий Ігнаценко ўжо бачу я вось па хадзе. Ну і не ведаю, нейкія там праблемы ў рэферы з табло адзначыліся. Таму раз-пораз, так, ну і вось гэтыя контрвыпады, так, пра тое, што я ўжо закідваю гэтую думку, можа цяпер ужо і атрымлівацца. У Батэ, Драгун, перадача! І што тут? Удар? Не! Мяч праходзіць там у лічаных сантыметрах проста. Сёння ўжо пазбаўляецца Батэ гэтых самых праблем у абароне, толькі б зараз не наклікаць гэтым для барысаўчан бяду. Ну тут 1 гол. Ну а ўжо ў другой палове ўсё можа быць інакш. Итак, разбег, удар, добрый стрэл Паўла Няхайчыка. Давайте адзначаць дуэль. Ну і гэтая перадача ўсё ж таки не праходзіць.
А вось і памылка ад смаргонцаў. Валікаеў тут памыліўся, удар, Шарбачэня, сейф. Так, выдатны момант, і 2-0 ужо мог лік зрабіцца. Яшчэ раз давайте паглядзім вось на той удар галавой, які Неманія Меліч нанёс. Ну і, канешне ж, Шарбачэня тут згуляў вельмі добра. Давайте кампліменты скажам на адрас гэтага брамніка. Ну і у Меліча ўжо добрая атака. Ох, які момант зараз Смаргонь стварае. Так, канчо і да пабачэння атрымліваецца. Гэта Савасьянаў рабіў перадачу. І добрую перадачу рабіў. Ну і так, ось, не цураецца ён працаваць у адборы. Чаму бы не, у хлопца шмат эмоцый, толькі ён аказаўся на газоне. Удар па браме, Кудравец! Так, ну Смаргонь, канешне, у другім тайме Драгун ідзе наперад. Ну і мяч все ж таки каля вонкавай. Ох, які момант стварыў. Все тут было Станіславам Драгуном зроблена добра. Да, колькі ўжо разоў выскокваў там за сённяшні матч Беніта Задзін і ці Крістіян Ісен удары блакавалі. Добрый пас, удар! Ох, мог зараз клуб со Смаргоні. Так, зраўняць матча, канешне, болельшчыкі, заўзятары БТ просто схапіліся за сэрца. Яшчэ раз паглядзім. Так, ну тут Францаў мог безумоўна стаць героем. А перадачу рабіў Дмітрий Ігнаценко. Вось так, як чорт з табакеркі ён тут выбег. Ну і, канешне, выйграе. Наско на Умарова. Вось гэтыя футболісты, якія з рэзерва выйшлі на поле. Умараў. Наско на Яблонскага. Сергей Волкаў, ён тут б'е зараз, так. Ну і не вельмі гэта у яго атрымліваецца. Ну так, ён на правым фланзе абароны заменіў Даніла Нечаева. Ну і ўсё. Все на гэтым сканчваецца. Дмітрий Маркаў дае фінальны свісток. На 11-й хвіліне Максім Скавыч пасля перадачы Станіслава Драгуна правёў адзіны